Добрый дзень, сябры, у студыі Еўрарадыё Марыся Вайтовіч. У беларускім грамадска-палітычным жыцці зноў нейкае напружанне. Дэмакратычныя сілы, як кажуць, апынуліся на шпагаце. З аднаго боку патрабаванне ўзмацніць ціск на рэжым, з другога разумення, што санкцыі б'юць па звычайным людзям, ну і гэта не вельмі добра, а хутчэй за ўсё вельмі дрэнна. І яшчэ ў публічнай прасторы новая інфармацыйная бомба. Ну ці бомбачка, як гэта мы вырашым сёння. Крайне левае амерыканскае выданне «The Grey Zone» апублікавала артыкул са злітым ліставаннем Святланы Ціхановскай і дырэктара агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва Валерыем Кавалеўскага. Абодва заяўляюць, што доступу да іх афіцыйнай пошты ніхто не меў. Але пытанне засталіся, хто і навошта гэта зрабіў, і што ўсё гэта кажа ўвогуле пра давер унутры дэмакратычнай супольнасці, пра празрыстасць і каму веруць увогуле. Так? Пра гэта і не толькі сёння будзем размаўляць з палітычным аналітыкам інфармацыйнага агенцтва «Позірк» спадаром Александром Класкоўскім. Вітаю вас, спадар Александр. Добрый дзень. Заклікаю вас усіх быць актыўнымі, пакідаць каментары і пытанні пад нашым стрымам, задаваць пытанні, канешне, калі для вас гэта бяспечна. І падтрымлівайце нас, можаце даслаць нам данацік, даслаць нейкае пытанне, гэта ўсё вельмі падтрымлівае. Я думаю, што пачнем мы з апошняга, ну і, магчыма, нават, як сёння спадар Александр мне сказаў перад эфірам, трошкі пасмяемся. Так, недалёкі той час, калі Еўропа будзе плаціць Беларусі за чыстае свежае паветра, якое утвараецца ад зберагаемых у краіне лясоў і балот. Так заявіў Александр Лукашенко падчас наведвання Бабярэзінскага біасфернага запаведніка. Вось, то бок Лукашенко заявіў, што хутка смярдзючая Еўропа будзе плаціць Беларусі за чыстае паветра. Спадар Александр, як вы самі ўспрынялі гэтую навіну, гэтыя словы, вось... Чакалі, што ён сёння скажа, так, і думалі, што ўсё будзе сумненька, але не утрымаўся, ўсё ж такі. Ну, ён вялікі гумарыст. Гэта ўвогуле у ягонай манеры, ён, бачыце, такі дзялок нездарма ж і з Трампам ён знайшоў агульную мову, хоць там не ўсё проста, але ж яны хочуць выйсці на вялікую угоду. А тут, бачыце, па-першае, эпітэт, які ён ужывае да Еўропы, вось уся яго любоў, мы ж ведаем, які ён дэмакрат і ўсё такое. Так што праз не хачу, хаця ён і прапаноўвае дыялог Еўропе, але насамрэч гэта не яго, гэта чужое, гэта варожае для яго. Ну і самае галоўнае, па сутнасці, вось, за што злупіць з гэтай Еўропы. Палітвязняў ён ужо прадае Трампу, а Еўропе хоча паветра прадаваць. Дык вось, я згадаў, быў такі фантастычны раман у савецкі час савецкага фантаста Бяляева «Прадавач паветра», ён так і называўся. Там, калі ў двух словах, сюжэт такі, што адзін адмоўны герой, антыгерой, ён там фабрыку падземную робіць і там спрэсоўвае паветра ў нейкія шарыкі, на зямлі дэфіцыт, і яно становіцца дарагім таварам. Ну, але не буду пераказваць увесь сюжэт. Сутнасць у том, што кепска скончыў той персанаж. Ён там некалькі шарыкаў праглынуў, яго разарвала на кавалкі. Так што паралель вось такая. Ну, а калі па сутнасці, то, канешне, Лукашенко думае, як з Еўропай ўсё ж такі завязаць нейкі дыялог. Ён спадзяецца болей, напэўна, на тое, што Трамп націсне на Еўропу, неякія прымусіць ісці ў сваім фарватары. Ну, але пакуль што мы бачым, што ўсё наадварот, ва ўсякім разе Літва, а Лукашенко ж спадзяецца, што не толькі амерыканцы здымуць санкцыі, але літоўцы згодзяцца зноў на транзіт калійных угнаенняў праз Клайпеду. Ну, дык мы ведаем, што Літва, наадварот, цяпер здзейсніла жорсткія захады і зачыніла мяжу з Беларусю. Ну, але гэта асобная тэма. Давайте, дарэчы, не вельмі доўга, бо таксама мы абмяркоўваем гэта амаль у кожным эфіры, так, хочацца паслухаць вашае меркаванне. Як вы бачыце, што сёння можна казаць пра магчымыя стасункі, я не ведаю, афіцыйнай Беларусі, так, Еўропы, калі вось Літва, мы бачым, закрывае межы, Польша кажа спачатку, што адкрые некалькі там
пунктаў, так, каб людзі маглі праязджаць, пасля кажа, што будзем арыентавацца на Літву, і ўвогуле праз нейкія вось гэтыя балоны, так, гэта адбываецца. Вось я чула меркаванне, што, ну, слухайце, ну, не можаце вырашыць праблему, так, абараніць свае межы, я менавіта кажу пра Еўропу, так, вось, ну, так чаму праз гэта павінны там мець нейкія перашкоды і праблемы проста звычайныя беларусы? Вось як вы бачыце гэтую сітуацыю? Давайце не вельмі доўга. Ситуация шматслойная. Постараюся коротко, але тут некалькі аспектаў варта пазначыць. Глядзіце, спачатку гэты крок літоўцаў здаваўся не вельмі моцным, таму што мы ж памятаем, у верасні ўжо такі эксперымент праводзіла Польшча, і тады здавалася, што не вельмі ўдала гэта ўсё скончылася. Там таксама цікавы сюжэт, можа мы дойдзем і да гэта, не буду пакуль што адыходзіць у бок. Дык вось, Польшча мусіла тады адчыніць зноў мяжу, пры тым, што Лукашенко на нейкія бачныя саступкі не пайшоў. І тут Літва спрабуе тую ж зброю ужыць, ведаючы, што Лукашенко упарты, ён не любіць, калі нехта, кажучы ягонай мовай, яго спрабуе нахіліць. Ён тады закусвае цуглі і трымаецца да апошняга. Тым болей, што яму прасцей, таму што ён аўтакрат, ніякіх пратэстаў не будзе. Гэта ў Літве там і грузаперавозчыкі незадаволеныя, бо сотні фураў засталіся на беларускім баку, і апазіцыя там крытыкуе гэтую сітуацыю і гэтак далей. А Лукашенко можа трываць доўга. На сваіх красаўцаў, як ён кажа, у яго рэсурсу заўжды хопіць. Так што вось здавалася, гэта крок слабаваты, але тут жа ўсё ж такі літоўцы дамагліся ад Польшчы таго, каб яна адсунула пакуль што на пару тыдняў адкрыццё сваіх пераходаў. І ўжо, канешне, калі Варшава і Вільня бяруць у абцугі, то тут цяжэй. Хаця мне здаецца, што Варшава, магчыма, проста адчэпнага, так бы мовіць, зрабіла, бо ўжо я чытаў свежыя навіны, там у Кузніцы ўжо разблакоўваюць гэтыя пераходы, то бок тут пытанне на мазі. Гэта асобная тэма, чаму раптам Польшча пачала рабіць такія шырокія жэсты, калі будзе магчымасць, мы яшчэ гэта абмяркуем. Ну а тут, вы разумееце, любыя санкцыі гэта заўжды далёка не стэрыльная зброя. Натуральна, што шлагбаумы на гэтых памежных пераходах яны не спыняць поток гэтых шароў, хіба што вецер пераменіцца. Так што у гэтым плане трошкі неадэкватная мера. І потым глядзіце, літоўцы ж не спыняюць калінінградскі транзіт, бо яны ведаюць, што зачапі Расію, цягнікі як ішлі, так і ідуць гэтыя з грузамі. Хоць гэта было болей балючай для Мінска і для Масквы. Дык, ну, атрымліваецца, што беларусы тут крайнімі ў нейкай ступені аказваюцца. І вось вы згадывалі на пачатку пра тое, што на шпагаце цяпер той жа офіс Ціхановскай. Ну і сапраўды, яна так нясмела паспрабавала спачатку ўзвысіць голас, што не варта прыпыняць пасажырскі рух. Ну, але, бачыце, Літва тут ужо на вайне, як на вайне, ці або лес сякуць, трэскі ляцяць. Яна такіх прытрымліваецца цяпер дэвізаў. І таму, канешне, ніхто Ціхановскую не паслухаў. І вось у выніку гэта і прайграюць дэмакратычныя сілы, таму што атрымліваецца, што яны за санкцыі, яны за закрыццё гэтай мяжы, выключэнняў ніхто тут не робіць. На гэтым фоне офіс піярыць там нейкую сустрэчу Ціхановскай, што яе сам Макрон на вячэру запрасіў, там толькі што меню не распісваюць. Ну і уявіце, як беларусы, які, напрыклад, з Вільні хацеў ляцець куды-небудзь, і ў яго ўсё гэта згарэла. І што яму ад гэтай вячэры з Макронам? Я трошкі утрырую, таму што насамрэч дыпламатычная праца, якую вядзе каманда Ціхановская, яна вялікая, яна заслугоўвае і станоўчай адзнакі. Але разам з тым, вось цяпер гэта драматычная сітуацыя шпагату, і я думаю, тут трэба нейкія лозунгі, нейкія арыентиры мяняць дэмакратычным сілам. Болей ўсё ж такі думаць не пра санкцыі, бо не ад іх залежыць. Там крычы, не крычы, Брусэль і Вашынгтон будуць... Вашынгтон увогуле іншы трэк выбраў і не пытаўся ў офіса Ціхановскай. Таму не ад іх гэта залежыць санкцыі. І болей, на мой погляд, энергіі, высілкаў трэба было б сёння траціць на адвакатаванне інтарэсаў Беларусі. Таму што вось нібыта на словах Еўропа падтрымлівае еўрапейскі выбар Беларусі. І тут жа яны зачыняюць гэтыя межы, абмяжоўваюць, абсякаюць мабільнасць беларусаў,
беларусаў, і мы бачым, мы ведаем, што тады зручней дзейнічаць прапагандзе, тады ўзрастаюць прарасійскія настроі ў беларускім грамадстве. Таму на словах адно, на справе іншае. І гэтыя лабавыя метады, яны за 5 гадоў не паказалі вялікай эфектыўнасці. Таму тут трэба ўключаць мазгі і думаць над нейкімі іншымі падыходамі. Дзякуй. Магчыма, вы бачыце і можаце падказаць офісу і прадстаўнікам нашых дэмакратычных сіл, што можна было б зрабіць канкрэтна? Ну, я уже сказаў, гэта адвакатаванне інтарэсаў беларусаў. Хаця я разумею, што гэта вельмі далікатная сітуацыя, калі ўлічыць, што Вільня ўжо панізіла статус аховы Ціхановскай, там візіт у Арменію, прыватнасці ў яе сарваўся. І гэта ж не проста тэхнічны крок, не проста, каб нейкія там капейкі ці цэнты зэканоміць. Гэта дэ-факта сведчыць пра тое, што і палітычная вага Ціхановскай, яе каманды паступова зніжаецца. І вось тут трэба пераасэнсоўваць. Гэта асобнае вялікае пытанне. На мой погляд, вось гэта ідэя такога ценевага, ведаеце, ўраду, увогуле ценевай дзяржавы ў выгнанні, яна не вытрымала выпрабавання часам. Вось аб'яднаны пераходны кабінет, сама назва, ён быў разлічаны на пераходны момант, што вось ужо хістаецца рэжым, заўтра мы на белых конях ці на белых абрамсах уедзем у Беларусі, там будзем ажыццяўляць новую ўладу. А цяпер Беларусь пераходзіць хутчэй на шлях паўночнай Карэі. Таму які пераходны кабінет, што яму рабіць сёння? Ці каардынацыйная рада? Таксама яна стваралася ў іншых умовах для перамоваў з Лукашэнкі ў жніўні 2020 года. Цяпер пра гэта ўсё забыліся, там ідзе нейкая мышыная валтузня, я вось мушу за гэтым сачыць проста паводле свайго амплуа, як палітычны аналітык, але я ўжо стаміўся і заблытаўся ў гэтых узаемных пярэчаннях. Вось казыраюць, што паехалі куды-небудзь у Страсбург, там нас прынялі зноў жа. Ну, гэта для вас радасць. А якая радасць для беларусаў, которых ткнулі носам у гэты шлагбаум літоўскі? Так вось пра гэта трэба думаць. І калі тут можна доўга разважаць, але калі коротка, вось гэта структура альтэрнатыўнай дзяржавы, яна не вытрымала выпрабавання часаў. І цяпер трэба неяк гэту структуру рэфармаваць, рабіць яе асіметрычнай, болей адпаведнай выклікам часу. Пакуль што я не бачу гэтага жадання, таму што усе ўжо па сваіх жэрдачках расселіся, і ім зручней захоўваць, канешне, вось гэты статус-кво. Вось у мяне пытанне такое дадатковае, аналізуючы тое, што адбываецца, ці заўважылі вы такую адэкватную рэакцыю ад каго-небудзь, не абавязкова Святлана Ціхановская, ад, не ведаю, прадстаўнікоў нейкіх партый, так, рэакцыю менавіта на закрыццё межаў, і што ж вы робіце, ну? Ну, я гэта не ўбачыў, пачуў хіба, што, здаецца, у вас жа быў эфір з Валерам Кавалевскім, агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Вось ён вызнае іншы падыход, і у яго гучаць іншыя думкі. Ну, але зноў жа Кавалеўска прасцей, як некаторыя гэта робяць, нейкім здраднікам абвесціць, замест таго, каб па сутнасці дыскутаваць і думаць над падыходамі, над нейкай, можа, камбінацыяй гэтых метадаў, проста лепяць ярлыкі. І вось для мяне ў гэтым плане была паказальная канферэнцыя «Новая Беларусь 2025», калі ніякай сапраўднай дыскусіі, хаця ёсць сур'ёзныя супярэчнасці, сур'ёзныя разыходжанні ў поглядах, як раней дзейнічаць у пытанні вызвалення палітвязняў, у пытанні стасункаў з рэжымам Лукашэнкі, дыскусіі не адбылося. А тых, хто выказваў альтэрнатыўную нейкую пазіцыю, іх проста затопвалі, засвіствалі і зрывалі воплескі. Тыя вось такія прыхільнікі прымітыўнага падыходу, які мне нагадвае стары савецкі анекдот пра прапаршчыка. Што тут думаць, трэсці трэба? Ну так. Слухайце, а як вы лічыце, ці можна увогуле санкцыі зарабіць бязбольнымі для грамадства? Ці могуць быць такія санкцыі? Каб... Не, канешне, не. Санкцыі – гэта далёка не стэрыльны інструмент. Зноў жа, гэта вялікая
пытання, калі казаць коротка, па-першае, гэта зброя двухбакова вострая. Вось у выпадку з Польшай і мяжой мы гэта убачылі. Палякі думалі, што Кітай вельмі так націсне на Лукашэнку, дасць яму па шапцы, і той хуценька пойдзе на ўсе умовы. Але насамрэч падобна на тое, што Пекін зрабіў і Варшаве, ва ўсякім разе, заўвагу строгую, і тамтэйшы бізнес таксама быў вельмі незадаволены. Цяпер, наадварот, яны радуюцца вось гэтай перспектыве адкрыцця мяжы. Так што, як мы бачым, гэта, па-першае, такая зброя, якая страляе ў абодва бакі. Менавіта таму, дарэчы, заклікі да Еўропы, вось, увядзіце такія тэрмаядзерныя санкцыі, каб рухнуў нарэшце рэжым Лукашэнкі. Гэта нерэальна, таму што Еўропа стамілася ад гэтых санкцый. Добра ці дрэнна, гэта іншае пытанне, але тамтэйшыя палітыкі, яны глядзяць на настроі свайго электарата. Яны стаміліся, гэтыя людзі, ад падтрымкі Украіны, тым болей беларускае пытанне ў іх на 10-м плане, калі ўвогуле у полі зроку. І думаць, што тут зараз Еўропа на шкоду свайму бізнесу будзе ўводзіць нейкія такія разбуральныя катастрафічныя санкцыі супраць Масквы і супраць Мінска, гэта нерэалістычна. Таму і ў гэтым плане, як я ўжо сказаў, тут трэба пераглядаць падыходы, пераглядаць лозунгі, пераглядаць прыярытэты. Дзякуй. І вось, дарэчы, да спадара Валерыя Кавалеўскага. У той час, калі дэмсілы шукаюць баланс паміж, ці, прынамсі, было б добра, каб яны спрабавалі шукаць гэты баланс паміж прынцыпамі і практыкай, адбываецца інфармацыйны скандал ці скандальчык, яшчэ паглядзім, які ставіць пад сумнеў не толькі іх стратэгію, але і ўзаемны якраз вось давер, так? Артыкул пра зліў ліставання Святланы Ціханаўскай, так, спадара Валерыя Кавалеўскага з'явіўся у The Grey Zone. Гэта такое выданне, амерыканскае выданне, якое вядома сваёй трошкі заходняй часам, да, левай такой пазіцыі, так, ну і час ад часу пракрамлёўскай рыторыкай. Як вы лічыце, чаму менавіта цяпер і чаму праз такую пляцоўку вось з'яўляецца такое зліў? Давайте трошкі падумаем. Ну, гэта для мяне свежая інфармацыя. Я прывык працаваць з першакрыніцамі, але паколькі задаеце пытанне, то буду грунтавацца на тым, што ведаю на цяперашні момант. Па сутнасці, вось, я ў пераказе гэта пачытаў на вашым сайце, па сутнасці, там нейкіх такіх кампраметуючых момантаў у самім змесце гаворкі няма. Ну, не ладзілася справа з гэтым пашпартам Новай Беларусі, гэта даўно ўсе бачылі, што там не клеіцца справа. Я думаю, што памылка была ў тым, што распіярылі надта моцна. Ідэя з самага пачатку не вельмі рэалістычнай выглядала. Ну, можна было б паціху гэта спрабаваць, атрымаецца, не атрымаецца, але цэлую канферэнцыю, здаецца, у 23-м годзе тую самую Новую Беларусь прысвяцілі менавіта рэкламе гэтага пашпарта. Я, дарэчы, тут трохі выбачаюсь, я трохі пераб'ю, каб зразумела было чытачам, бо інфармацыя толькі нядаўна з'явілася, так, хто яшчэ не чытаў гэтага артыкула, так. Ціханаўская ў перапісцы, нібыта перапісцы, якую нібыта злілі, так, абвінавачвае Кавалеўскага ў тым, што ён абяцаў больш, чым змог забяспечыць, нібы не быў створаны патрэбны краўдфандынг і інфраструктура ўвогуле, а Кавалеўскі, у сваю чаргу, сцвярджае, што не меў поўнага кантролю над фінансамі і справамі праекта, хаця як бы афіцыйна, ну, у прынцыпе, быў куратарам, так, і, ну, у выніку Кавалеўскі там у гэтым ліставанні пагражаў сысці, так, з кабінета, ну, і, у прынцыпе, ён гэта і зрабіў. То бок нічога па вялікаму рахунку новага мы не даведаліся. Тое, што былі нейкія вось гэтыя канфлікты, так, на гэтую тэму мы гэта бачылі, бо і сам спадар Валер Кавалеўскі 100-500 разоў у нашых эфірах нават казаў пра гэта і сваю пазіцыю, стаўленне, што ён мог бы параіць, як ўсё ж такі там далей займацца гэтым праектам, а яго ніхто не слухае, ну і наабарот, там, карацей, незразумелая такая сітуацыя. Вось, але вось гэты зліў, так, вось, выбачаюся за гэта.
Так, якое пытанне? Пытанне наконт увогуле чаму зліў вось з'явіўся ў такім выданні, так, і вось чаму менавіта цяпер, чаму такі момант, што сёння адбываецца і для чаго гэта каму патрэбна, каб паказаць вось гэта недаверы. Вось кажуць, што я ўжо казала, што не Ціханаўская і Ціханаўская і Кавалеўская кажуць, што доступа да пошты ні ў каго не было, і нават яны там правяралі ўжо ў офісе, і нічога там не ламалі. Угу. Я б расклаў зноў жа па палічках гэта пытанне. Глядзіце, тое, што там гэта з'явілася ў нейкім маргінальным выданні, гэта надта не падарве аўтарытэт офіса. Болей ён падрываецца іншымі чыннікамі, пра якія я ўжо казаў. Хто там чытае? Я вось не бачыў, ад вас толькі даведаўся, а большасць публікі тым болей. Таму сам факт гэтай публікацыі яго не варта перабольшваць. А вось тое, як сакрэтная перапіска з'явілася ў выданні, вось гэта сур'ёзнае пытанне, і гэта нас прыводзіць вось да той вялікай праблемы, якая ўжо не раз такімі агукалася гучнымі скандаламі, там і чорная кніга Беларусі, калі гэты агент быў укаранёны, і тая ж справа Гаюна. Хаця ў гэтым выпадку трэба аддаць належнае, Антон Матолька ўсё ж узяў на сябе віну, не стаў выкручвацца, і гэта канешне, сапраўды вельмі драматычная гісторыя, там дзесяткі людзей селі, ну але тут хоць чалавек не стаў сыходзіць вось ад прызнання, што гэта ягоная хіба. А ў іншых выпадках і з той жа чорнай кнігай мы памятаем, і можна яшчэ загінаць пальцы, вось гэтыя прабоіны ў сістэмах інфармацыйнай бяспекі, іх ніхто не прааналізаваў, стараліся ўсё гэта, так бы мовіць, замесці пад дыван. Вось таму гэта раз за разам і паўтараецца. Ну, тут справа адпаведных структур усё ж такі разабрацца, чаму гэта адбылося. А ўвогуле гэта шырэйшае пытанне. Выснова тут такая, што нельга скрозь пальцы глядзець на вось гэтыя праблемы бяспекі, займацца імі на дылетанцкім узроўні, таму што супраць працуюць на тым баку прафесіяналы, і трэба аддаць належнае, іх вывучка з кожным годам, з кожным днём становіцца ўсё вышэйшай, і мы гэта бачым па скандалах і з Мельнікавай, і з прапажай Котавай, і зноў жа тут можна пералічваць многія кейсы. Так што грэбаваць гэтымі пытаннямі нельга. І ў гэтым плане я, напрыклад, разумею тых людзей, фракцыю вось «Воля» ў каардынацыйнай радзе, якія спрабавалі прабіць пытанне, каб там адказныя асобы праводзілі праверку на паліграфе. Ну, іншая рэч, што паліграф, як вядома, гэта таксама не панацэя, там могуць быць памылкі і гэтак далей, але тое, што вось была заклапочанасць і была прапанова, і яе проста там задушылі гэту прапанову аж да таго, што фракцыя абвесціла пра выхад. Ну, гэта таксама, мне здаецца, не вельмі канструктыўны падыход, і гэта узмацняе падазрэнні, што шаноўны Зянон Пазняк мае рацыю, што агентуры шмат. Ну, можа, ён і перавялічвае, але тое, што інфільтраваны гэтыя апазіцыйныя структуры агентамі рэжыму, гэта безумоўна, таму што правал за правалам. Вось правал за правалам гэта сапраўды так. Мне пытанне, я разумею, што напэўна пытанне ў першую чаргу было б добра задаць якому-небудзь чалавеку, які займаецца вось бяспекай, так, ён бы прааналізаваў, там зрабіў, але я думаю, што у вас таксама хапае досведу. Што будзе, калі гэтыя правалы, якія мы назіраем ужо па сутнасці некалькі гадоў, асабліва вось апошнія пару гадоў, так, яны будуць паўтарацца і паўтарацца. Да чаго мы можам прыйсці? Ну, гэта будзе, натуральна, проста зніжаць аўтарытэт дэмакратычных сіл, і гэта можа ў прыватнасці пагражаць правалам тым жа выбарам у каардынацыйную раду, таму што цяпер хто-ніхто з яе чальцоў кажуць, ну, вось наступнай вясной будуць выбары, мы заклікаем, каб гэта было на шырокай аснове, каб узмацніць нашу легітымнасць і гэтак далей. Дык вось, калі будуць такія скандалы доўжыцца, дык наадварот можа быць поўны
поўная фіяска ў гэтым плане, таму што і так баяцца людзі галасаваць на ўсіх гэтых платформах, колькі іх не запэўніваюць, што ў нас усё шыта-крыта будзе, але ж мы ведаем, што і фальшывыя боты усялякія працуюць, і вось гэтыя дзіркі ў бяспецы мы бачым выяўляюцца раз за разам, і таму могуць праваліцца канчаткова гэтыя выбары ў каардынацыйную раду. Ну, калі вяртацца да гэтага зліву, тут я па ходу яшчэ згадваю дэталі. Вось для мяне было цікава даведацца, што гэта за таямнічая краіна, якая нібыта абяцала код даць пашпарту. Я нагадаю гледачам і слухачам у двух словах, што праблема была ў тым, што пашпарт заўжды мусіць мець унікальны код, а ўжо гэты код ён зарэзерваваны за беларускай дзяржавай. Добрая яна ці кепская, але дубляваць гэты код нельга. Дык вось з гэтай гутаркі высветлілася, што нібыта Ісландыя на пачатку згадзілася, а потым, як кажа ў гэтай размове Кавалеўскі, дала задні ход. Так што, бачыце, у нас быў шанец стаць ісландскімі беларусамі. Так што вось гэта такі гумарыстычны штрышок ва ўсёй гэтай не вельмі вясёлай гісторыі. Магчыма, было б і нядрэнна. Можа, і нядрэнна. Купаліся б у гарачых гэтых крыніцах там у іх. Слухайте, а можете сказаць просто коротко так ці не, вось таким адказам, так? Вы ўвогуле верыце ў поспех пашпарта Новай Беларусі? Такое магчыма? Не. Дзякую вялікі. Так, калі гаварыць, вось мы трохі празмаўлялі ўжо пра гэтыя скандалы, пра такую вось рэфлексію, якую мы назіраем у грамадстве, яе таксама мы назіраем і сярод людзей, якія выходзяць з турмаў. Таму хочацца яшчэ паразмаўляць пра тое, што мы сёння слухаем, чытаем у сацыяльных сетках, усе шмат хто сочыць так за гэтымі людзьмі, за былымі палітвязнямі, і калі так паглядзець, шмат розных рэфлексій наконт 2020 года, бо людзі сходзілі, многія людзі, яны іх менавіта рэпрэсавалі, так і пасадзілі за краты яшчэ вось 5 гадоў таму, а то і раней. Вось яны выходзяць у новае жыццё. Вось гэтае самае, не ведаю, новую Беларусь, як хочаце называйце. Сергей Ціханаўскі, Владзімір Мацкевіч, Мікалай Дзядок, яны дзеляцца вось сваімі высновамі пра падзеі 2020 года. Што, на вашу думку, іх аб'ядноўвае вось гэтае разважанне, што вы заўважылі? Ну, цікавае разважанне, я з імі азнаёміўся, таму што гэта іншы погляд. Цяпер большая частка палітычна актыўнай публікі беларускай, яна выціснута за мяжу, а гэтыя людзі былі ўнутры краіны, хоць яны былі ізаляваныя, але ў іх затое было шмат часу, каб спакойна вось усё пракруціць у галаве і зрабіць нейкія высновы. Таму гэта такі свежы погляд. І вось калі казаць канкрэтна пра развагі Міколы Дзядка, там шмат цікавага, але трошкі і, магчыма, нейкія наіўныя ёсць рэчы. Вось адна з ягоных высноваў такая, што нам трэба было болей агентуры там мець у сілавых структурах, але ці памагла б тая агентура, калі сілавікі былі за Лукашэнку, і плюс яны ведалі, што Пуцін трымае на мяжы вось гэтай рэзерв сваёй нацыянальнай гвардыі. Ці там яшчэ ягоная адна прапанова, трэба было захапіць нейкі будынак, каб гэта была абароненая тэрыторыя, штаб рэвалюцыі такі зрабіць. І Майдан. Я думаю, што гэты будынак, калі б нават і ўдалося захапіць, хаця ніякай зброі не было, а будынкі ўсе ахоўваліся, болей-меней значныя адміністратыўныя, які-небудзь спецназ Альфа, КДБ, ён бы элементарна выбіў гэтых людзей адтуль, хутка правёў маланкавую аперацыю. Таму гэта разлікі такія трошкі наіўныя. Вось кажа Мікола, я да яго з павагай стаўлюся, гэта мужны чалавек, нязлобны чалавек, у яго цвёрдыя прынцыпы, але тут такая канцэптуальная, так бы мовіць, дыскусія. Гэта іншая рэч, тут трэба
без усялякіх нейкіх рэверансаў казаць. Ён кажа, што вось недастатковая была стаўка на рэвалюцыянераў сапраўдных. Але ж сам заўважае, што такія рэвалюцыянеры, вось вулічныя байцы, як Мікола Статкевіч, былі за кратамі, апынуліся ўжо на пачатку кампаніі. То бок, так, тэарэтычна, каб была іншая Беларусь, каб тут быў мякчэйшы рэжым, які дазволіў бы стварэнне вось такіх арганізацый рэвалюцыйных. Але у Беларусі ўжо і до 20-го года была жорсткая аўтарытарная сістэма, былі ўсюдыісныя гэтыя спецслужбы, і любую падрыхтоўку рэвалюцыі ў нейкай арганізацыі яны б выкрылі і адразу павязалі ўсіх гэтых удзельнікаў. Яны нават, калі нічога не было, там арыштоўвалі Белы легіён толькі за гэты баявы брэнд. Гэта было там у 17 годзе падчас пратэстаў дармаедаў, хаця яны не мелі ніякага дачынення. А ўжо рэальную рэвалюцыйную арганізацыю разграмілі б тым болей. Таму гэта ўсё канструяванне нейкіх такіх тэарэтычных, так бы мовіць, пабудоваў, якое не дае рэальнага плёну. Увогуле, як кажуць, генералы рыхтуюцца да мінулай вайны. Дык вось не трэба рыхтавацца да мінулай вайны. Усё, мы праехалі 20-й год, і перамены ў Беларусі ўжо не будуць пад капірку, як тады, што вось зноў будзе такая сітуацыя, і толькі дзейнічаць будзе трэба іначай. Зусім усё іначай будзе. І можа гэта не будзе адзін прыгожы момант, можа гэта увогуле расцягнецца на некалькі гадоў, на дзесяцігоддзя можа расцянуцца трансфармацыя рэжыму. І там спатрэбяцца не рэвалюцыйныя метады, а якраз нейкія гнуткія метады, дыпламатычныя метады, метады перамоў. Вось пра гэта, напэўна, трэба будзе думаць. Ну і Мікола Дзядок слушна сам зазначае, што чыннік Расіі быў вызначальным. Сапраўды, калі ўявіць сабе, што у Лукашэнкі не хапіла б сіл, то пуцінскія войскі былі б тут як тут. І, магчыма, ўсё скончылася б яшчэ болей крывавым фіналам, болей крывавай паразай. Адзінае, вось, што я тут цалкам згодны з Міколам, ён прыводзіць, напрыклад, досвед Польшчы і ўсе гэтыя паўстанні, уключна з паўстаннем Каліноўска, раней паўстання Касцюшкі, і тое, што пад нямецкай акупацыяй яны былі, пад савецкай фактычна акупацыяй таксама былі доўгі час. І ўсё ж яны змагаліся, і іх мара пра свабодную краіну ажыццявілася. Вось у гэтым я згодны на 100%, якія б не былі цяжкія абставіны, трэба змагацца. Рабі, што мусіш, і хай будзе, што будзе. Вось гэта правільная думка. Калі ж казаць пра тое, што Уладзімір Мацкевіч прапаноўвае, таксама ён мудры чалавек, ён філосаф, і вось гэтая ягоная ідэя вяртання да Беларусі, яна канструктыўная. Таму што, як я ўжо казаў, проста ціснуць на рэжым, трэсці рэжым, ну, нічого новага няма. 5 гадоў ціснулі, так і не даціснулі. І колькі яшчэ? 10-20. І ці сапраўды гэты ціск набліжае людзей, выкінутых з краіны, да вяртання ў Беларусь. Так што ідэя слушная, але дэталі сваіх нейкіх задумаў, канцэпцыі спадар Маткевіч не выкладае. У яго гучыць такая думка, што вось, магчыма, я спатрэблюся, я гатовы размаўляць з тымі, хто гатовы браць на сябе віну за тую паразу 20-го года. Але баюся, што можа ён не дачакацца, таму што мала ахвотнікаў, хутчэй усе схільныя спіхваць на іншых ці на абставіны гэту віну. А вось, дарэчы, спадар Уладзімір Мацкевіч, ён браў такую, ну, не моцна доўгую, але такую аскезу, так, ён вырашыў памаўчаць, не даваць ніякіх там інтэрв'ю, не асабліва шмат не пісаць, каб сабрацца з думкамі, каб вось зразумець, што ўсё ж такі адбываецца. Ці адчулі вы гэта з таго, што вы сёння чуеце і чытаеце ад спадара Уладзіміра? Так, гэта было разумнае рашэнне. Я, дарэчы, пісаў у адным з артыкулаў, калі крытыкаваў Сергея Ціхановскага, бо ён, як мы ведаем, нарабіў нямала
памылак, наламаў дроў і, дарэчы, там літоўцаў напалохаў адным са сваіх выказванняў пра нейкія беларускія астраўкі. Гэта для малой нацыі, якая мае такі траўматычны досвед акупацыі, вельмі неабачлівае выказванне. Ну, не буду разбіраць усё гэта па костачках, так бы мовіць, але факт тое, што яму ж таксама Ціхановскаму раілі рэабілітавацца, насыціцца інфармацыяй, зарыентавацца, на якім ён свеце. Ну, паспяшаўся і таму нарабіў шэраг памылак. Ну, але калі вось вяртацца да гэтага пытання, як былыя палітвязні асэнсоўваюць 20-й год, то Ціхановскі же таксама ў Страсбургу, ў Еўрапарламенце выступіў ужо з канцэптуальнай прамовай, і ўжо само па сабе гэта можна уважаць за прагрэс, таму што спачатку ён за 3 тыдні хацеў там сакрушальны удар па рэжыме нанесці, а цяпер ён ужо высунуў канцэпцыю фінляндызацыі. Ну, па-першае, ён фактычна спісаў віну за паразу гэтай рэвалюцыі 20-го года на Еўропу, маўляў, слаба падтрымала, хоць я не зусім разумею, ну а як Еўропа магла падтрымаць? Яны асудзілі Лукашэнку, яны яго не прызналі легітымным прэзідэнтам, увялі санкцыі. Ну а што яшчэ? Ваяваць на якой падставе? Дарэчы, у Фейсбуку, калі я надрукаваў гэты артыкул, там такія гарачыя апаненты пачалі мне закідаць, што там Еўропа павінна была змагацца. Я кажу, ну як? Вось 100 тысяч войскаў падвесці да мяжы з Беларусю. Ну, прабачце, НАТО гэта ж не агрэсіўны блок, насуперак таму, што Лукашэнкава прапаганда кажа, на якой падставе яны будуць нападаць на Беларусь, нават калі там рэжым недэмакратычны. Гэта абсалютна немагчыма. Таму так, тое, што Еўропа не мае нейкай цвёрдай, моцнай, прадуманай палітыкі ў дачыненні да Беларусі, гэта праўда. Але ускладаць на Еўропу тое, што мусяць рана ці позна зрабіць самі беларусы, ну, гэта таксама некарэктна. І яшчэ наконт вось гэтай канцэпцыі фінляндызацыі. Я скептычна яе успрымаю. Ну, фінляндызацыя – гэта, так бы мовіць, досвед пасляваеннай Фінляндыі, якая была пад уплывам Савецкага Саюза, а тым часам пакрысе рабіла рэформы і збліжалася з Еўропай. Дык вось, у беларускай сітуацыі баюсь, што гэта нереалістычна. Гэта прыгожая ідэя, таму што гэта блізка якраз уласціва беларускаму менталітэту быць самім па сабе, вось быць нейтральнымі і гэтак далей. Можа б 20 гадоў таму, калі не была такая вялікая залежнасць ад Расіі, яно бы пракаціла. Дарэчы, наколькі ведаю, тады з такой ідэяй выступаў Александр Міленкевіч, але ён сёння у вас будзе ў эфіры, ён, напэўна, болей пра гэта раскажа, параўнае тагачасную сітуацыю і цяперашнюю. Так што не буду адбіваць у яго гэтую тэму. Адзіная, вось, мая, напрыклад, думка такая, што Беларусь можа неяк адарвацца ад Расіі ў гістарычны момант яе слабасці. Гэта ці параза ў вайне, што на сёння, на жаль, мала імаверна. Гэта можа смерць Пуціна, калі там акулы гэтыя пачнуць біцца за ўладу. Гэта ўзмацненне сепаратызму ў рэгіёнах расійскіх. Ну, шэраг чыннікаў можа мець такі кумулятыўны эфект. Мы бачылі, што Прыгожин чуць да Масквы не дайшоў. Так што не такая моцная гэта імперія, як здаецца. Дык я вось пра што хачу сказаць. У гэты момант слабасці, я думаю, што Беларусі трэба будзе адграбаць ад Расіі як мага далей. Як кажуць некаторыя, адгароджвацца рвом з кракадзіламі марозаўстойлівымі. Таму ўсё ж такі тут, ці як заўважыў фінскі палітолог Мошас, калі каментаваў вось гэту канцэпцыю і крытыкаваў фінляндызацыю, на мосце не жывуць. Таму вось гэта ідэя моста Беларусі як моста паміж Захадам і Ўсходам, яна немагчыма рэалізаваць у сённяшніх умовах, бо для Расіі гэта стратэгічны плацдарм. Або яна мае моц яго трымаць і будзе для ўсё гэта рабіць, або калі аслабне вось гэта залежнасць, то тады трэба ісці у еўразвяз, ісці ў НАТО, і толькі такім чынам. Нават тая ж Фінляндія, дарэчы, ўрэшце рэшт увайшла ў НАТО пасля доўгіх гадоў нейтралітэту, пабачыўшы, што з сябе ўяўляе Расія. Бо іначай, калі
пасля гэтага моманту слабасці рускія зноў узмоцняцца, яны абавязкова прыйдуць, так бы мовіць, за сваім. Як сказаў Пуцін, дзе ступаў бот рускага салдата, там усё наша. І вось гэта заўжды трэба трымаць у галаве. Дзякую вялікія. На фоне гэтага новага этапа асэнсавання, так, які мы заўважаем, так, чытаючы меркаванне розных беларускіх грамадзян, так, і прадстаўнікоў нейкіх там рухаў, так, і таксама былых палітвязняў, мы бачым, што пошук новых падыходаў нейкіх ідзей сярод экспертаў. І з'явілася нават новая такая канцэпцыя, пра якую вось цяпер шмат кажуць, так. Вось гэтыя Артём Шрайман, Валер Дайкал, Александр Крук да захаду і... Я трошки поправлю, Дмитрий Крук і Андрей Бушила, там імёны. Так. Угу. Цяпер па сутнасці. Так, я уважліва прачытаў гэтую працу. Ну, ведаеце, у многіх зноў жа такая рэакцыя, што вось гэта нейкае падгульванне рэжыму, так бы мовіць. Хоць я ўжо сёння некалькі разоў прамаўляў гэтую тэзу і прыводзіў доказы, што лабавы націск, ён не дае тых вынікаў, якія былі жаданыя. Потым, глядзіце, тут трэба вось які момант яшчэ ўлічваць. Рана ці позна вайна ва ўкраіне скончыцца, так ці іначай. І гэта азначае, што самыя цяжкія санкцыі, напэўна, будуць зняты і з Расіі, і з Беларусі. То бок, вось гэта зброя, гэтыя аргументы, якія сёння мае Захад у дыялогу з Лукашэнкам, вось ты давай рабі пэўныя саступкі, а мы будзем аслабляць санкцыі. Ён можа прапасці праз нейкі час. Гэта капіталу ўжо ў Захаду не будзе, таму што санкцыі непасрэдна там за парушэнне правоў чалавека, яны сімвалічныя, персанальныя, а сектаральныя санкцыі уводзіліся менавіта за вайну, за саўдзел у агрэсіі. Таму ў гэтым плане Еўропе ёсць сэнс падумаць і скарыстацца момантам, тым болей, што вось ёсць гэты амерыканскі трэк. Магчыма, на сённяшні дзень Еўропа не зусім саспела, але калі вось пройдзе некалькі гадоў, то я думаю, а можа і месяцаў, цікавасць узмоцніцца. Тым болей, як кажуць дасведчаныя людзі, у Мінску ўжо зачасцілі як мінімум еўрапейскія эксперты, яны прыязджаюць туды вось да гэтай групы праўладных экспертаў, Яўген Прыгерман і іншыя, і зандуюць, так бы мовіць, глебу. Ну і нарэшце вось закальцуем нашу гутарку, вернемся да польскага гэтага кейсу з адкрыццём межаў. Глядзіце, столькі гадоў была варажнеча, тое, што псіхолагі называюць эскалацыя канфліктагенаў. Гэта заўжды шлях у тупік. І гэта заўжды б'е, як мы ўжо казалі, па простых беларусах. Вось трошкі пераскочу. Трампа таксама за многае крытыкуюць, але ж глядзіце, ну вось выпусціў Лукашенко ўжо некалькі соцень палітвязняў, наўзамен дазволілі запчасткі для Белавія атрымліваць. Мне здаецца, гэта сітуацыя він-він, так бы мовіць. З аднаго боку людзі на свабодзе, што было б лепей, каб сёння той жа Дзядок, той жа Мацкевіч, той жа Ціхановскі сядзелі ў турме, і яшчэ новых бы ўсё адно браў рэжым, у яго б не было ніякага стымулу змякчаць рэпрэсіі. Цяпер ёсць, хаця, канешне, гэта ўсё вельмі хістка, але ёсць прынцып пакрокавай стратэгіі, калі рэжым робіць пэўныя саступкі, Захад аслабляе санкцыі і падвешвае іх. То бок пачаўся новы рэпрэсняк, новы прыступ гэтага рэпрэсняку, санкцыі адкручваюцца назад. Гэта хоць нейкі стымул для таго, каб трымаць у аброце гэты рэжым. А іначай увогуле ніякіх вагароў няма. Дык вось, я думаю, што і для Еўропы гэта можа быць такім прыкладам, гледзячы на Польшчу, пабачым, што з гэтага эксперымента атрымаецца. Але зноў жа, я думаю, што чаму Туск абвесціў пра гэта, анансаваў адкрыццё пераходаў. Не проста так там змякчыліся ў Варшаве, а, напэўна, ішлі закулісныя размовы. Я думаю, што Кітай, ён зрабіў галавамыйку і аднаму боку, і другому, і сказаў, хлопцы, мірыцеся, бо мне патрэбен транзіт.
вось, а дядьку Сі слухаюць і ў Варшаве і ў Мінску. І вось, магчыма, моя версія такая, ну і іншыя каментатары выказвалі, што дасягнута нейкая папярэдняя дамоўленасць наконт выпуска Анджэя Пачобута. А можа і вось гэта няшчаснага монаха Гжегажа Гавіла, якога абвінавацілі ў шпіянажы і павязалі там недзе, улепілі. Так што, глядзіце, калі мы ўявім, што гэты сцэнарый рэалізоўваецца, выходзяць палітвязні на свабоду, з іншага боку адкрываюцца пераходы. Зноў жа, мне здаецца, это сітуацыя він-він. Гэта лепей людзям, гэта лепей бізнесу і польскаму, і беларускаму. І я тут не бачу ніякай здрады прынцыпам. Гэта проста разумны, гнуткі падыход, дыэлектычны, так бы мовіць, падыход. Ніхто не адкладае ў бок пугу, але разам з тым паказвае цепернік. Таму, зноў жа, я вяртаюся да гэтага свайго тэзісу, што трэба проста ўключаць мазгі, а не проста як той прапаршчык у анекдоце, што тут думаць трэсці трэба. Дзякую вам вялікі, дзякую спадар Александр, што заўсёды дапамагаеце нам разабрацца ў складаных пытаннях, прааналізаваць вось тое, што адбываецца з намі ў свеце. Гэта сапраўды цяжка у нашым жыцці сёння. Вось вы нам дапамагаеце. Я нагадаю, што сёння у нас у эфіры быў госць, палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позір», спадар Александр Класкоўскі. Гэты эфір вела Марыя Вайтовіч. Заставайцеся на Еўрарадыё, падпісвайцеся на наш YouTube канал. Дзякуй. Всего найлепшае.